хто быў той першы чалавек, які ўсыпаў жменьку збожжа ў кіпячую ваду? Дзе ён жыў? На якой мове размаўляў? День добрый. Что за люди будете? Чего до нас заблукали? Так дачулі мы, што у вас цялушка ёсць на продаж. А ці можна яе сватам паглядзець? Цялушка у нас ладная. Боюсь, у вас грошей не хопить, каб яе купить. Гроши? А вы наши гроши не лишите. Вы товар показываете. Ну, тады заходзьце ў хату. Раскажете, што вы за купцы такія. Трэба ж ведаць, ці добры гаспадар будзе ў нашай красуні. Добры, добры, мы добрыя, а ён яшчэ лепшы. Ураджай з поля, сваты на ганак. Адбылася адна гісторыя пад Ваўкавыскам. Спадабалася дзяўчына адразу двум хлопцам. Не змаўляючыся, адправілі яны да яе сватоў. І трэба ж такому здарыцца, з'явіліся сваты каля брамы маладзіцы ў адзін і той жа час. Што рабіць бацькам нявесты? Доўга сядзелі за сталом. Нарэшце гаспадары вынеслі два чыгунка з шупеней і паставілі перад кожным жаніхом. У адным чыгунку свіны хвост стаяў тарчма, а ў другім ляжаў поперак. Сваты без слоў зразумелі, каго з жаніхоў прывіталі, а каму адмовілі. Шупеня. Наварысты, сытны, вельмі густы суп, больш падобны на рагу. Ні вяселле, ні хрэсьбіны не абыходзіліся без яе. У склад гэтага супу уваходзілі фасоля, гарох, грыбы, ячныя крупы альбо груцы. Усё запраўлялі засмажанымі скваркамі і кавалачкамі мяса. Гатавалася шупеня ў печы, дзе тушылася ў чыгунных гаршках. Падавалі шупеню з салёнымі агуркамі, хлебам, зелянінай, грыбамі, смятанай і яйкам, звараным у мяшочак. Смачна. Але штодзень елі звычайна зусім іншае.
Жонка, завары мне сёння бацвіння, а? Дык ты ж ужо еў. А, Сёння жур у печы стаіць. ну, заўтра зрабі. А заўтра нельга. Чаму гэта? Дзень адсячэння галавы, а на працечы. Фу, прости, господи. Все твои забабоны. Вунь, у карчме люди ядуть, и ни один человек не помер. Ни один. А хай хоць кароль есть. А ты не будешь. Ели бацвінне і каралі. Нахвальвалі ды заморскіх паслоў частавалі. Гэта упадабаная, можна сказаць, культавая ежа беларусаў. Сакрэт старадаўняга бацвіння – кіслыя бурачныя лісці. Бацвінне гатавалі халодным і гарачым. Халоднае запраўлялі абвараным маладым лісцем буракоў, крапівы, а бывала і лебядой. Дадавалі зялёны лук і свежы агурочак. Гарачае бацвінне варылі на мясным булёне. З 19 стагоддзя разам з корнем пятрушкі, салеры, лукам у бульён сталі дадаваць і бульбу. Абавязкова лаўровы ліст і гарошкі чорнага перцу. Соль па густу. Затым дадавалі галоўны інгрэдыент – парэзаныя маладыя лісця і карані буракоў, зялёны лук, пятрушку, кроп. Напрыканцы улівалі пражаную на алеі і разведзеную булёнам муку і смятану. Вараныя яйкі рэзалі ў талеркі. Ганарлівая польская шляхта кпліва з насмешкай называла сваіх суседзяў, жыхароў Вялікага княства літоўскага, бацвіняжамі. Ваша мость! Ваша мость! Чаго равеш? Гэта ж сёння сын ваш прыязджае з маладой жонкай. Дык чым частаваць будзем? Звары, мабыць, крупніку. Ай, дай Бог. А дзе ж гэта вы бачылі, каб гасцей звычайнай поліўкай сустракалі? Дзень добры. А дзе ты бачыў, каб яны ў сваіх гарадах сапраўдную поліўку ели? У іх там суп. Як? Суп. Да такі рэзненькі, што ў іх там крупіна за крупіною ганяецца з дубінай. Ай, божачкі. Імчы на кухню. Ага. Чакай. А? І мне прынясі. Ваша мость. Прынясі. Зразумеў. Для сяляны з бяднелай шляхты крупнік быў асноўнай стравай на працягу многіх стагоддзяў. Посны або сытны яго заўсёды варылі густым, ці, як тады казалі, нажорыстым. З новага ўраджаю адзін раз у годзе сяляне варылі крупнік з жытніх зерняў. Увесь астатні час гэты суп рыхтавалі з ячных крупаў. Радзей з аўса, грэчкі, проса.
У хаце стаяў мяшаны дух сушаных грыбоў, морквы, салеры, кропу і іншых траў, каб добрая і духмяная была поліўка ўзімку. Асновай крупніку быў бульён мясны альбо загародніны. З крупаў гатавалі вадкую кашу. У адным выпадку запраўлялі смажаным салам, алеем, дадавалі свініну, ялавічыну, у іншым асобна прыгатаваную гародніну. Заўсёды ў крупнік клалі смятану і свежую зеляніну. Абавязкова кампанентамі былі гэтак жа грыбы і морква. Пах ад крупніку ішоў такі, што калі і не хочаш есці, ўсё роўна сядзеш да стала. Адась, табе што, нешта за сняданкам не спадабалася? Скрывіўся, быццам атруту ў рот набраў. Нават татусь заўважыў. А што мы такое пілі? Нешта гарчэчнае? Гэта кава, мусік. Кава. Яе раніцу п'юць арыстакраты. Ты што, не ведаеш? А я люблю грамадку. Грамадку. Мінулы век. Калі хочаш, каб цябе прымалі высакародных людзей, мяняе звычкі. Ну а чаго ж? Словы маладой паненкі мелі рацыю. Даўным-даўно кароль польскі і вялікі князь літоўскі Ягайла прывёз сваю маладую жонку, каралеву Ядвігу, ў родныя мясціны. Раніцай сваячка князя прынесла ў пакой каралевы сняданак, поліўку, прыпраўленую яечнымі жаўткамі ды карэнямі. А да поліўкі печыва ды сухарыкі. Глядзіць Ядвіга на залаты кубак на срэбным падносе, а як есці не ведае. Гаспадыня зразумела збянтэжанасць госці. Узяла ў руку кубак, нахіліла яго да сябе, абмакнула ў поліўку печыва і пачала снедаць. Але як толькі Ядвіга стала есці, адразу забылася на ўсе нязручнасці. Іншы варыянт гэтай поліўкі елі мяшчане ды дробная шляхта, і звалася яна грамадка. Рабілі яе наступным чынам. Кіпяцілі піва. Дадавалі цукар, узбітыя жаўткі, тварог, смятану. Следам ішлі розныя спецыі: імбір, кмен, карыца. Падавалі суп з грэнкамі. На працягу многіх стагоддзяў грамадка была першай у спісе галоўных страў, якія падаваліся да шляхецкіх сталоў. Так хто ж быў той першы чалавек, які ўсыпаў жменьку збожжа ў кіпячую ваду? Дзе ён жыў? На якой мове размаўляў? А можа, гэта былі першыя людзі, якіх выгналі з раю, Адам і Ева?
Абед на вечар адкладзі, а бульбу сёння пасадзі.